цішыні збіраемся ў Великую Пятніцу дзеля таго, каб успомніць муку і смерць Пана нашага Езуса Хрыста. Літургія запрашае да развагі над біблійным апісаннем мукі панскай, а потым да адарацыі, да ўшанавання Святога Крыжа. Аднак літургія ў асноўным падкрэслівае хвалу адкуплення праз крыж, чым прыніжэнне праз муку. Успамінаючы смерць Хрыста, памятаем, што яна не была для яго паражэннем і пройгрышам, не была таксама і неспадзяванай, бо не раз прадказваў яе сваім вучняў. Смерць Хрыста стала перамогай і была асведчана ззяннем у васкрасення. Набажэнства Вялікай Пятніцы распачынаецца літургіяй слова, у якой галоўнае месца займае апісанне мукі панскай паводле святога Яна. Пасля гамілі наступіць спеў урачыстай паўсюднай малітвы, у якой стараемся нікога не забыць, бо ўсіх абмыла кроў Хрыста, пралітая на крыжы. Кульмінацыйным пунктам усёй літургіі з'яўляецца адарацыя крыжа і супольная святая камунія. Паводле звычаю на заканчэнне эўхарыстычнае цела Хрыста, якое назаўсёды застаецца гарантыяй нашага ўваскрашэння, а таксама вызвалення з няволі граху і смерці, будзе перанесена для адарацыі да так званага панскага гробу.
Узгадай, Пане, про Твою милосердность, освячай и отуляй вечною опекою Твоих слугов, деля яких Твой Сын Иисус Христос проскрол свою установил пасхальную таемницу, яки живей володарец на веки вечные. Читание книги пророка Исаии. «Вось по счастью слузе моему, и он узвысится, узнесется и будет узвеличены. Як многие здивлялися, настолько знявечены был, як ни у кого выгляд ягоны, а постать яго не нагадывала человечей. Так здивить он многие народы, короли перед им закрыють вусны свои, бо убачать яны тое, про что им не было сказано, і спазнаюць тое, чаго ніколі не чулі. Хто ж поверыць таму, што мы чулі, і каму адкрылася плячо Пана? Ён вырас, як парастак перад намі, і як корань сухой зямлі. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго, і не меў выгляду, каб прывабіць нас. Зняважаны, адрынуты людзьмі, муж цярпення, які спазнаў слабасці, ад якога адварочваюць твар, пагарджаны, таму мы лічылі яго за нішто. Але ён узяў на сябе цярпенні нашыя і панёс нашы хваробы, а мы думалі, што ён пакараны, пабіты і прыніжаны Богам. Ён зранены быў за беззаконні нашыя, раздаўлены за нашыя правіны, пакаранне міру нашага на ім, і ў ранах яго мы атрымалі здароўе. Усе мы блукалі, як авечкі, кожны сышоў на сваю дарогу, а Пан усклаў на яго ўсе нашыя правіны. Цяжка прыгнечаны ён скарыўся і не адкрыў вуснаў сваіх. Маўчаў, як ягнё, якое вядуць на зарэз, як авечка перад тымі, хто стрыжэ яе, не адкрыў вуснаў сваіх. Пасля ўціску і суда яго схапілі, і хто раскажа пра ягоны род? Бо ён вырваны з зямлі жывых, за беззаконне народу майго, быў замушаны да смерці. І магілу яму вызначылі разам з бязбожнымі і пахаванне з багатым, бо не чыніў насілля і не было падману ў вуснах ягоных. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем, калі ж прынясе жыццё сваю ахвяру за грахі, убачыць вечнае патомства, і волю Пана здзейсніць ягоная рука. За цярпенні сваёй душы ён убачыць святло і ім насыціцца. Мой справядлівы слуга апраўдае многіх і сам панясе іхныя правіны. Таму дам яму удзел сярод вялікіх, і з моцнымі ён будзе дзяліць здабычу за тое, што аддаў сябе на смерць, і быў залічаны да злачынцаў. Ён сам панёс грахі многіх і стаў заступнікам злачынцаў. Гэта Слова Божие. Ojcze, w Twe ręce składam ducha mego. Ojcze, w Twe ręce składam ducha mego. Panie, do Ciebie się uciekam, niech nigdy nie doznam zawodu. Wybaw mnie w sprawiedliwości Twojej, w ręce Twoje powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz, Panie wierny Boże.
stałem się znakiem hańby dla wszystkich mych wrogów, dla sąsiadów przedmiotem odrazy, postrachem dla moich znajomych. Ucieka, kto mnie ujrzy na drodze. Ojcze, w Twe ręce składam ducha mego. Ja zaś pokładam ufność w Tobie, Panie, i mówią, Ty jesteś moim Bogiem. W Twoim rąku są moje losy. Wyrwij mnie z rąk wrogów i prześladowców. Ojcze, w Twe ręce składam ducha mego. Niech Twoje oblicze zajaśnieje nad Twym sługą. Wyław mnie w swym miłosierdziu. Bądźcie dzielni i mążnego serca, wszyscy, którzy ufacie Panu. Ojcze, w Twe ręce składam ducha mego. Czytanie z listu do Hebrajczyków. Mając arcykapłana wielkiego, który przyszedł przez niebiosa Jezusa, Syna Bożego, trwajmy mocno w wyznawaniu wiary. Nie ma takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz doświadczonego we wszystkim na nasze podobieństwo, z wyjątkiem grzechu. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy otrzymali miłosierdzie i znaleźli łaskę w stosownej chwili. Chrystus, bowiem z głosnym wołaniem i płaczem za dnia ciała swego zanosił gorące prośby do tego, który mógł go wybawić od śmierci i został wysłuchany dzięki swej uległości. A chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał, a gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy go słuchają. Oto Słowo Boże. Chwała Tobie, Królu wieków, chwała Tobie, Królu wieków. Dla nas Chrystus stał się posłuszny aż do śmierci, a była to śmierć krzyżowa. Dlatego Bóg wywyższał Go nad wszystko i dał Mu imię, które jest ponad wszelkie imię. Chwała Tobie, Królu wieków. Muka Pana naszego Jezusa Chrysta powodle Jana. Сказавши гэта, Jezus wyjшał z uczniami swoimi za zimny ruczaj Kedron. Tam był sad, u jaki uwajszał on i uczni Jagony. Это miejsce wiedział i Juda, zdradnik Jagony, bo Jezus tam często zbierał się z uczniami swoimi. Tam Juda wziął когорту i słuch od pierwszoświatarów, faryzejów i przyszedł tudy z pochodniami, lichtarami i zbrojej. Jezus же, ведаючи усё, что повинно им статься, вышел и сказал им: Кого шукаcie? Ему сказали: Jezusa z Nazareta. каже им. Гэта я. Стоял же з ими так само Юда, який видав його, і коли он сказав їм: «Гэта я», яны отступили назад і упали на землю. Тоді он знов спитався у їх. Кого шукаєте? Яны сказали: Jezusa z Nazareta. Jesús odkazał: Я сказал вам, что гэта я.
Калі ж мяне шукаеце, то дазвольце ім адысці. Сталося так, каб збылося слова, якое сказаў: «З тых, каго ты даў мне, я не згубіў нікога». Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсек яму правае вуха. Імя ж слугі было Мальхас, але Езус сказаў Пятру: Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць з келіха, які даў мне айцец? Тады кагорта, тысячнікі юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара, таму увайшоў разам з Езусам на дзядзінец першасвятара. Пётр жа стаяў звонку каля брамы, і вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы і ўвёў Пятра. Служанка брамніца кажа Пятру: Ці ты з вучняў гэтага чалавека? І ён сказаў: Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было зімна і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаў у Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму: Я адкрыта казаў свету. Заўсёды вучыў у сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца юдэі, і патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаеш у мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў. Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы: Так адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму: Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна. А калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго, звязанага да першасвятара Каяфы, а Сымон Пётр стаяў і грэўся, і сказалі яму: Ці ты з вучняў ягоных? Ён адрокся і сказаў: Не. Адзін са слугаў першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсек вуха, сказаў: Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прэторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прэторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў: У чым абвінавачваеце гэтага чалавека? Яны сказалі яму ў адказ: Калі б ён не быў злачынцам, мы б не выдавалі б яго табе. Пілат жа сказаў ім: Вазьміце яго вы і судзіце паводле свайго закону. Юдэі сказалі яму: Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якой смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прэторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму: Ці ты, кароль юдэйскі? Езус адказаў: Ты кажаш гэта ад сябе, ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў: Хіба я юдэй? Народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў: Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі мае змагаліся б, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму: Дык ты кароль? Езус адказаў: Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць о праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму: Што такое праўда? І сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і сказаў ім: Я не знаходжу ў ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Калі хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі: Не яго, але Барабу. А Бараба быў разбойнікам. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне.
а жаўнеры, сплёўшы вянок з терняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч. І падыходзілі да яго і казалі: «Вітай, кароль юдэйскі!» і білі яго па твары, а Пілат зноў выйшаў і сказаў ім: «Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ў ім ніякай віны». І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуровым плашчы і сказаў ім Пілат. «Вось чалавек». Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі: «Укрыжуй, укрыжуй!» Сказаў ім Пілат: «Вазьміце яго вы і укрыжуйце, бо я не знаходжу ў ім віны». Юдэі адказалі яму: Мы маем закон, і паводле закону ён павінен памерці, бо учыніў сам сябе сынам Божым. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш і зноў увайшоў у прыторыю і спытаў Езуса: «Адкуль ты?» Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат сказаў яму: «Не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу укрыжаваць цябе?» Езус адказаў: Ты не меў бы нада мною ніякай улады, калі б не было дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе». Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі: «Калі адпусціш яго, ты непрыяцель Цэзара. Кожны, хто чыне сябе каралём, той супраць Цэзара». Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе на месцы, якое называлі Літастрот, а па-габрэйску Габата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі каля 6 гадзіны, і сказаў ён юдэям: «Вось кароль ваш, а яны закрычалі: Вазьмі, укрыжуй яго». Пілат кажа ім: «Я павінен укрыжаваць вашага караля? Першасвятары адказалі: Не маем караля апроч Цэзара». Тады ён выдаў ім Езуса на ўкрыжаванне, і ўзялі Езуса. І, несучы свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім 2 іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змясціў на крыжы. Было ж напісана: «Езус Назаранін, кароль юдэйскі». Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе укрыжавалі Езуса, было блізка ад горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў казалі Пілату: «Не пішы кароль юдэйскі, але што ён сказаў? Я кароль юдэйскі». Пілат адказаў: Што напісаў, тое напісаў». Жаўнеры ж, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі, кожнаму жаўнеру па частцы, узялі і туніку. Туніка была не шытая, уся адверху тканая, таму сказалі адзін аднаму: «Не будзем разрываць яе, але кінем лёсы, каму дастанецца». Так збылося сказанае ў Пісанні: «Падзялілі між сабою маю вопратку і аб адзежыне маёй кінулі лёсы». Жаўнеры так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач, якога ён любіў, сказаў маці: «Жанчына, вось сын твой». Потым сказаў вучню: «Вось маці твая». І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: «Прагну». Стаяла пасудзіна, поўная воцату. Тады уздзелі на ісоп губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: «Здзейснілася». І, схіліўшы галаву, аддаў духа. Цяпер усе становімся на калені і некаторы час захоўваем маўчанне.
Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, бо гэты дзень шабату быў вялікі, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхныя целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі укрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені, толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. І он ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі, бо сталася гэта, каб збылося Пісанне, косць ягоная не будзе зламаная. І ў іншым месцы Пісанне кажа, будуць глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Юзаф з Арыматэі, які быў вучнем Езуса, але тайна з-за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела Езуса. І Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў яго цела. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы, і прынёс сумесь смірны і альясу каля 100 фунтаў. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Паважаныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, яшчэ учора з вялікай радасцю удзельнічалі ў астатняй вячэры разам з Езусам, вучні ягоныя. Мы таксама тут, у нашай святыні, удзельнічалі ў гэтым моманце, калі Езус з любові да чалавека устанаўлівае гэтыя два сакраменты: сакрамент святарства і сакрамент Эўхарыстыі. Праяўляе гэтую асаблівую любоў да чалавека. Браты і сёстры, і сёння, удзельнічаючы у гэтым, можна так сказаць, па-людску смутным дні, асаблівым дні у літургічным годзе, калі разважаем і удзельнічаем у гэтым набажэнстве, разважаем муку Пана, нашага Езуса Хрыста. І сёння таксама, браты і сёстры, Езус праяўляе да нас асаблівую любоў, паказвае гэтую асаблівую, безгранічную любоў да чалавека. І можна сказаць, браты і сёстры, што Езус кожнаму з нас сёння піша пісьмо, застаўляе гэты ліст. І ў гэтым пісьме, лістом, на якім ён піша, з'яўляюцца яго рукі. Ручкай, ці тым алоўкам, ручкай, з'яўляюцца цвікі, гвоздзі, якімі рукі ягоныя прыбітыя да крыжа. І гэтым чарнілам, тым атраментам з'яўляецца кроў Езуса. Асаблівае пацверджанне любові Бога да чалавека. Вернасць Езуса Хрыста свайму Айцу Нябеснаму, вернасць да смерці на крыжы. Браты і сёстры, калі мы атрымліваем ліст, калі мы атрымліваем пісьмо, мы адразу, напэўна, калі бяром гэты канверт, то глядзім на таго, хто мне гэта пісьмо прыслаў. Напэўна, згодзіцеся. Той, хто мне прыслаў гэта пісьмо. І сёння мы павінны дзякаваць Богу за гэты ліст, за гэта пісьмо любові, якое Езус нам застаўляе. Браты і сёстры, прачытаўшы гэта пісьмо уважліва, бо сам Бог напісаў гэтае пісьмо,
Каб мы цяпер, прыходзячы да хаты, открываем пачтовы яшчык і дастаём, і напісана, што той, хто напісаў мне это пісьмо, з'яўляецца сам Бог. Напэўна, браты і сёстры, мы адразу ж, не чакаючы, заінтарэсаваліся бы тым, што там напісана. Адразу адкрылі бы гэты канверт і адразу уважліва пачалі бы чытаць. І сёння, будучы тут у святыні, мы адкрываем гэты канверт і уважліва чытаем. Адкрываем гэтую любоў Бога да чалавека. Браты і сёстры, зварот любові, але таксама атрымліваючы гэтае пісьмо, атрымліваючы гэты ліст, той, хто яго прыслаў, таксама прагне адказу на гэты ліст, каб мы адпісалі абратна. І па гэтаму адрасу, хто нам прыслаў, адправілі. І, браты і сёстры, і які мой адказ на гэты зварот Бога да мяне, на гэта пацверджанне любові Бога да мяне. Няхай кожны задумаецца цяпер у сэрцы, які мой адказ. Ці я таксама так моцна, ці я таксама так прыгожым подчеркам магу адказаць, што я таксама люблю Бога. Што я таксама з'яўляюся верным Богу. Што я таксама хачу пацверджаць гэтую любоў кожнага дня. Праз нясенне свайго жыццёвага крыжа. Праз розныя выпрабаванні ў маім жыцці. Праз розныя труднасці, праз розныя хваробы, цяжкасці. Хачу пацвердзіць, што я люблю Бога, дастойна несучы свой крыж. Браты і сёстры, бо ўсё нашае жыццё назначана крыжам. У Святым Пісанні ні ў адным месцы мы не знайдзем таго моманту, што Бог, звяртаючыся да чалавека, гаворыць: той, хто будзе ў мяне верыць, той, хто будзе мяне любіць, той, хто будзе да мяне прыходзіць, не будзе мець крыжа, не будзе цярпець. Нема такіх слоў у Святым Пісанні. Але той, хто любіць, той, хто верыць, той верна і дастойна нясе свой крыж, ведаючы і разумеючы, браты і сёстры, да чаго гэты крыж вядзе. А вядзе ён да вечнасці, вядзе ён да жыцця, вядзе ён да крыніцы жыцця, да самого Створцы, да самого Бога. Паважаныя, і каб цяпер кожнаму з нас так індывідуальна да кожнага падходзячы запытацца: чалавек, колькі ты хочаш жыць? Адкажыце на пытанне: колькі хто хоча жыць? Можа хто адказаць? 50 гадоў, 100, 150, колькі? Паважаныя, вечна. Я хачу жыць вечна. І няхай кожны з нас таксама прагне жыць вечна. А вечнае жыццё у крыжы. Вечнае жыццё, якое дае нам Бог менавіта праз крыж. Менавіта праз гэтую сваю любоў. Гэтыя гады тут зямныя вельмі хутка мінаюць. Па-людску, так, думаем, прагнем, розныя адказы былі бы на гэта пытанне. Але мы, як людзі веруючыя, мы, як хрысціяне, мы, як тыя, якія прызначаны менавіта да жыцця вечнага, кожны з нас прагне гэтага вечнага жыцця. Вечнага жыцця ў радасці, вечнага жыцця ў любові, вечнага жыцця разам з крыніцай гэтага жыцця, з Господам, з Езусам Христом, які сёння за мяне і за цябе, паважаны брат і сястра, памірае на крыжы, пацвярджае гэтую любоў, піша
гэтае пісьмо, піша гэты ліст да мяне. І няхай маім адказам на зварот Бога да мяне, што я люблю цябе, чалавек, люблю цябе такім, якім ты ёсць. Не люблю і ненавіжу грэх, але цябе грэшнага люблю безгранічнай любоўю. Няхай з нашай стараны будзе таксама гэты адказ яскравы, такі чёткі. Я таксама цябе люблю, Пане Божа, і згаджаюся у сваім жыцці быць верным табе, наколькі магу, наколькі ад мяне залежыць. Прагну з табой супрацоўнічаць, каб атрымаць і жыць вечна разам з табой, Господзе, якога сёння асабліва праслаўляю у гэты дзень мукі і смерці на крыжы. Амен. Стаім у духу перад Христом, які вісіць на алтары крыжа, на якім ахвяраваў сваё жыццё за ўсіх людзей. Узвышаны над зямлёй, Ён усіх прыцягнуў да сябе, таму молімся за ўсіх людзей і за ўвесь свет. Кантар абвяшчае інтэнцыю, затым усе моляцца ў цішыні, пасля чаго святар падсумоўвае малітвы сабраных спецыяльнай просьбай. Кожны адказ «Амен» павінен быць свядомым уключэннем сябе і пацверджаннем малітвы Касцёла. Молімся, наймілейшыя, за святы Божы Касцёл. Няхай наш Бог і Пан адорыць яго супакоем і єднасцю і ахоўвае яго на ўсёй зямлі. А нам дазволіць жыць спакойна і бесклапотна і праслаўляць Бога Айца Всемагутнага. Не трэба спяваць «Амен». Усемагутны вечны Божа, у Христе Ты аб'явіў сваю славу ўсім народам. Захавай справу сваёй міласэрнасці, каб Твой Касцёл рассеяны па ўсім свеце, з непарушнаю вераю трываў у вызнаванні Твайго імені, праз Христа Пана нашага. Амен. Молімся за нашага папу Францішка. Няхай наш Бог і Пан, які абраў яго для выканання найвышэйшай пастырскай улады, захоўвае яго ў здароўі і ў бяспецы для свайго святога Касцёла, каб ён кіраваў святым Божым народам. Усемагутны вечны Божа, Твая мудрасць усім кіруе. Глянь ласкава на нашыя просьбы і ў Тваёй дабрыні захавай абранага для нас папу, каб люд хрысціянскі, якім кіруе Твая рука, пад уладою найвышэйшага пастыра умацоўваўся ў веры і любові праз Христа Пана нашага. Амен. Молімся таксама за нашага біскупа Аляксандра, за ўсіх біскупаў, святароў, дыяканаў, за ўсіх, хто служыць Касцёлу, і за ўвесь народ верны. Усемагутны вечны Божа, Твой дух асвячае ўвесь Касцёл і ім кіруе. Выслухай нашыя пакорныя просьбы за ўсе станы Касцёла, каб, дзякуючы Тваёй ласцы, верна Табе служылі праз Христа Пана нашага. Молімся за катэхуменаў. Няхай наш Бог і Пан адчыніць іхнія сэрцы
і брамы сваёй міласэрнасці, каб атрымаўшы ў купелі адраджэння адпушчэння ўсіх грахоў, з'ядналіся з намі у Езусе Христе, Пану нашым. Усемогутный вечный Боже, Ты неспынно узбогачаешь костел Твой новым потомством. Повелич ласку веры и познання у катехуменов, каб одродженная водою хросту, яны долучилися до Твоих усыновленных дятей, праз Христа Пана нашего. Молімся за ўсіх братоў, што вераць у Христа. Няхай наш Бог і Пан учыніць, каб яны імкнуліся да праўды. Няхай збярэ іх і захоўвае у адзіным касцёле. Усемогутный вечный Боже, Ты рассеянных збираешь, а собраных захоўваеш у адзінстве. Глянь ласкава на ўсіх, хто верыць у Твайго Сына, і учыні, каб тыя, каго асвяціў адзіны хрост, былі з'яднаныя шчырай вераю і ўзаемнай любоўю праз Христа Пана нашага. Молімся таксама за жидоў, да чыіх продкаў прамаўляў Пан Бог, каб Ён дапамагаў ім умацавацца ў любові да Яго і ў вернасці Ягонаму запавету. Усемогутный вечный Боже, Ты даў сваё абяцанне Абрагаму і ягоным нашчадкам. Выслухай ласкава молитвы Твайго касцёла, каб люд, што быў першым народам абраны, змог дасягнуць паўнаты адкуплення праз Христа Пана нашага. Молімся за тых, хто не верыць у Христа, каб і яны, напоўненыя святлом Духа Святога, могли ступіць на дорогу збавлення. Усемогутный вечный Боже, дай, каб тыя, хто не визнає Христа, ходячи перад Тобою со щирим серцем, знайшлі правду, а нам дапамагай штораз глибей спостерігать таємниці Твоего життя і узрастать во взаємной любові, каб мы были досконалыми свідками Твоей любови у свете, праз Христа Пана нашего. Молімся за ўсіх, хто не верыць у Бога, каб па шчырасці сэрца ішлі за тым, што праўдзівае, і так маглі знайсці самога Бога. Усемогутный вечный Боже, Ты так стварыў усіх людзей, каб сумуючы па Табе Цябе шукалі, а знайшоўшы жылі ў супакоі. Учыні, просім, каб сярод перашкодаў, заўважаючы знакі Тваёй дабрыні і сведчанне добрых учынкаў тых людзей, хто ў Цябе вераць, яны з радасцю вызналі веру ў Цябе, адзінага сапраўднага Бога і Айца усяго роду людскога, праз Христа Пана нашага. Молімся за ўсіх, хто кіруе дзяржавамі. Няхай наш Бог і Пан кіруе іхнімі намерамі і сэрцамі паводле сваёй волі, каб усе мы жылі ў сапраўднай вольнасці і супакоі. Усемогутный вечный Боже,
У Твоих руках человечее сердце и законы усіх народов. Глянь ласкаво на тих, хто нами керує, каб з ласки Твоей во всем свете пановали тривали супокой, добробыт народов и свобода веры. Праз Христа Пана нашего. Молимся за ўсё чалавецтва, якое терпіць з прычыны пашырэння эпідэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць, а таксама за памерлых. Усемогутный вечный Боже, глянь ласкаво на змученое человечество, якое шукає в Тебе поратунку. Стримай поширення страшної хвороби і смерті, каб знов всі змогли радуватися дарами Твоєї ласки, праз Христа Пана нашого. Молимся, наимилейшие, да Бога Отца Всемогутного, каб очистил свет от усяляких непоразумения, отхилил от нас хворобы, вызволил от голоду, отчинил вязницы, разорвал кайданы, пожадал дать бяспеку и счастливое вертание подорожным, здоровье хворым, а тых, хто помирає, одарив збавлення. Усемогутный вечный Боже, с утешение засмученных и мот терпячих, почуй молитвы тых, кто клича Тебе у терпении, каб усеяны радовались, что у потребе их не покинула Твоя милосердность, праз Христа Пана нашего. Адкрыты крыж хочам з удзячнасцю ушанаваць. Крыж – гэта прылада смерці, якая стала знакам перамогі і нашага збаўлення. Адкрыццё крыжа наступае ў 3 этапах. За кожным разам кленчым і адказваем «пойдзем з паклонам». Такім чынам выражаем удзячнасць Христу за труд нашага збаўлення. Зробіце, калі ласка, праход. Вось древа крыжа, на якім памёр збаўца свету. Пойдзем з паклонам. Повстанем.
Воз древа крижа, на яким помер Збавца свету. Пойдем с поклона. Повстанем. Воз древа крижа, на яким помер Збавца свету. Пойдем с поклона. Цяпер адбудзецца адарацыя крыжа па прычыне пандэміі. Гэтая адарацыя адбудзецца праз ушанаванне. Будзем стаяць на каленях і углядацца у вялікую любоў Бога, якая была прыбіта да крыжа. Зробім праход у бочных навах, і святар будзе несці гэты знак любові Божай, крыж. А мы будзем углядацца у таго, хто завіс на крыжы дзеля нашага збаўлення. Бо так Бог палюбіў гэты свет, кожнага з нас, што даў свайго Сына, каб кожны, хто ў яго верыць, меў жыццё вечнае.
Ад крыжа літургія вядзе нас да святой камуніі. Гэтым яна хоча сказаць, што паміж ахвярай на крыжы і эўхарыстыяй існуе сціслая сувязь. Мы заўсёды ўдзельнічаем у эўхарыстычнай вячэры баранка, дзякуючы яго укрыжаванню. Святая камунія – гэта пакарм, які з'яўляецца плодам, сарваным з дрэва крыжа, з дрэва новага і несмяротнага жыцця. Зараз святар пакажа нам ужо не дрэва для праслаўлення, але самога Хрыста у яго эўхарыстычным і праслаўленым целе. Прымаючы яго, мы становімся падобнымі да яго. Прыпамінаю таксама, што ахвяраванні, якія сёння складаем, яны прызначаны на патрэбы базілікі гробу Пана ў Єрусалімі. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмеліваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам правины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоё валадарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрысте, нехай прыняцце цела Твоего не будзе мне на суд і асуджэнне, але з милосерднасці Твоёй нехай ахоўвае і аздараўляе маю душу і цела. Цяпер усе ўкленчым. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Усемогутный вечный Боже, праз благословленную смертью воскресения Христа, Ты одрадил нас. Заховай у нас плен своей милосердной ласки и дай-ка праз уделу гэтай таемницы мы заўсёды аддана Табе служили, праз Христа Пана нашага. Коротенькие объявы. Переживаем Великую Пятницу Муки Пана. За хвилинку отбудется перенесение Пана Иисуса в гробницу. Помолимся вяночек до Божьей милосердности. Сегодня первый день новенны до Божьей милосердности. И адорация будет сегодня трывать так само до годины 21. Завтра Великая Суббота. У Великую Суботу костел пробывае каля гробу Пана, розважаючи про ягоную муку і смерть, і так само про його сиходження у атхлань, і в молитві і пості чекаючи його воскресення. Пасхальная вігілія Великої Суботи, урочистая свята імша, яка обвіщає у воскресення Єзуса Христа, розпочнеться у нашому костелі так само о годині 18, як і сьогодні так само. Пасля імши буде працяг адорації Найсвятейшого Сакраменту праз усю ноч. Вігілія гэтай ночы, якая з'яўляецца найважнейшай і найбольш значнай з усіх урачыстасцяў, уключае шмат прыгожых старадаўніх абрадаў, пачнецца яна з літургіі святла, падчас якой адбываецца благаслаўленне агню і пасхала, вялікай свечкі, што з'яўляецца сімвалам Хрыста і важным элементам літургіі. Таму, калі ласка, хто таксама будзе прымаць удзел у вігіліі пасхальнай, возьміце з сабой свечкі, якія мы будзем запаліваць падчас гэтай літургіі. Таксама памятайма, што заўтра абавязвае нас пост. Асвячэнне страў на велікодны стол, пачынаючы з 8 гадзіны раніцай і да 17 гадзіны ўключна, што паўгадзіны і ў касцеле, і на вуліцы каля касцёла будзе асвячэнне страў на велікодны стол. Апошняе асвячэнне страў адбудзецца пасля імшы пасхальнай вігіліі. Асвячэнне страў на велікодны стол пры прыдарожных крыжах таксама будзе ў 11 гадзін малайкаўшчына і споркаўшчына, у 11:30 брандзяняты, у 12 йодкі перапечыцы і ў 12:30 капачэлі і прыдыбайлы. І 4 красавіка велікодная нядзеля, урачыстасць з мёртвых паўстання Пана, рэзуррэкцыйная працэсія, святая імша у 6 гадзін раніцы. Таксама імшы ў нашым касцёле будуць о гадзіне 11, 13 і 15 у капліцы, о гадзіне 16 і ў 18:30. О гадзіне 9 в нядзелю святой імшы не будзе, у 6 гадзін раніцы. Столькі аб'яваў. Згодна са шматвяковай традыцыяй, на заканчэнне літургіі Вялікай Пятніцы Найсвяцейшы сакрамент пераносіцца да панскага гробу, дзе трываем у адарацыі перад Езусам. Нашу увагу кіруем перадусім на выстаўлены ў манстранцыі Найсвяцейшы сакрамент. Панскі гроб перапоўнены праўдзівай прысутнасцю Хрыста. Цяпер пойдзем туды, каб, трываючы ў малітоўным чуванні і сузіраючы муку і смерць нашага пастыра, з верай і надзеяй чакаць радаснага дня ягонага ўваскрасення.
Panie Jezu Chryste, nasze воскрешення і життя, подними нас з могили грехов, наведай и наполни духовной эмоцией. Учини, как мы, умацованные о веры, надеи и любови, могли спостигнуть з усіми святыми, якой великой з'является Твоя любовь. Ты так нас полюбил, что помер для нас на крыжи. Каб ни один человек, який верить у Тебе, не загинул, але мел життя вечное, який живешь и володаришь на веки вечные. Pierwszy dzień nowenny do Bożego Miłosierdzia. Dziś sprowadź mi ludzkość całą, a szczególnie wszystkich grzeszników i zanurzę ją w morzu miłosierdzia mojego, a Tym pocieszysz mnie w gorzkim smutku, w jakim mnie pogrąża utrata dusz. Jezu najmiłosierniejszy, którego właściwością jest litować się nad nami i przebaczać nam, nie patrz na grzechy nasze, ale na ufność naszą, jaką mamy w nieskończoną dobroć Twoją, i przyjmij nas do mieszkania najlitościwszego serca swego i nie wypuszczaj nas z niego na wieki. Błagamy Cię przez miłość Twoją, która Cię łączy z Ojcem i Duchem Świętym. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na ludzkość całą, a szczególnie na biednych grzeszników, która jest zamknięta w najlitościwszym sercu Jezusa, i dla Jego bolesnej męki okaż nam miłosierdzie swoje, abyśmy wszechmoc miłosierdzia Twego wysławiali na wieki wieków. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąckim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzeben, wstąpił do piekiel, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki,
dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, o krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, o krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, o krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Nasze plany i nadzieje, co śniwecze raz po raz, tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie
Strzeż mnie, dobry Jezu,